Добрый вечар, шаноўнае спадарства. Рада вітаць вас сёння ў прамым эфіры. З вами Татьяна Попова, педагог онлайн-школы-студыі Чапаліна. І я хачу сёння вам пачытаць апавяданні вядомай беларускай пісьменніцы, паэтэсы, грамадскага дзеяча Вольгі Іпатавай. Але спачатку хачу запрасіць вас, наших новых вучняў будучых, у групу, беларускамоўную групу «Сябруем па-беларуску». Група уже пачала працаваць, але мы яшчэ чакаем новых вучняў, таму будзем рады, калі да нас далучацца яшчэ дзеткі, якім ад 5 гадоў і больш, розны ўзрост. Мы будзем вельмі ўдзячны, калі вы да нас далучыцеся і будзеце з намі весела і пазнавальна вывучаць беларускую мову. Я ўпэўнена, што дзеткам будзе вельмі цікава, ну і таксама дарослым тоже. А зараз хачу некалькі слоў расказаць пра Вольгу Михайлаўну Іпатаву. Зачытаю яе біяграфічныя звесткі. Ольга Михайлаўна нарадзілася ў гарадскім пасёлку Мір Карэліцкага раёну Гарадзенскай вобласці у сям'і служачых. Пасля смерці маці выхоўвалася ў дзіцячым доме. У 61 годзе скончыла ў горадні сярэднюю школу нумар 7 і паступіла на філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэту, які скончыла ў 67 годзе. Працавала настаўніцай у вёсцы Руба на Віцебшчыне, таваразнаўцам у Віцебскім абласным кнігагандлі, інструктарам, загадчыцай сектару ў гарадзенскім гаркаме камсамолу, рэдактарам на абласной студыі тэлебачання. Затым яна была літаратурным супрацоўнікам газеты «Літаратура і мастацтва», а потым «Чырвоная змена». Вучылася яна таксама ў літаратурным інстытуту ў Маскве. У 78-79 гадах ізноў працавала літаратурным кансультантам у «Чырвонай змене». Пасля яна была галоўным рэдактарам літаратурна-драматычных перадач беларускага тэлебачання. З 1989 году загадчык аддзелу, з 90-го году намеснік галоўнага рэдактара часопісу «Спадчына». У 91-95 годах Вольга Іпатава была галоўным рэдактарам газеты «Культура». Затем яна была намеснікам старшыні, а з 2001 до 2002 году старшынёй Саюзу беларускіх пісьменнікаў. Найбольш вядомыя творы Вольгі Іпатавай. Наогул яна друкуецца з 1959 года. Яўляецца аўтарам зборнікаў вершаў «Раніца», «Ліпеньскія навальніцы», «Парасткі», «Крыло». Таксама вельмі вядомыя яе творы «20 хвілін з Немезідай», «Перакат», «Агонь у жылах крэменю», «Чорная княгіня», «За морам хвалынскім». Дарэчы, з гэтага зборніка вы пачуеце сёння нашы апавяданні, якія я вам з задавальненнем прачытаю. Яна аўтар кніжак для дзяцей «Снягурка», «Казка пра Паўліна». Напісала таксама тэлеп'есу «Давыд Гарадзенскі». Вы таксама сёння пачуеце гэта апавяданне. І гэта п'еса была пастаўлена ў 1988 годзе. У 96 годзе выдадзена кніга «Паміж Масквой і Варшавай». У 2002 годзе выйшла трылогія Альгердава Дзіда «Залатая жрыца Ашвінаў», «Вяшчун Гедзіміна», «Альгердава Дзіда» і іншыя. Творы Вольгі Іпатавай пераведзены на расейскую, ангельскую, нямецкую, узбецкую, балгарскую, польскую, славацкую, чэшскую мовы, а таксама на мову хіндзі. Ну і я сказала, Вольга Іпатава наша сучасніца, і акрамя таго, што яна такі вядомы
літаразнаўца, пісьменніца, яна яшчэ і вельмі актыўны грамадзянскі дзеяч. Ну а зараз будзем чытаць. І першае апавяданне, з якім я хачу вас пазнаёміць, называецца «Мара». Верасень шчодра сыпаў на рубежаўскі вымал чырвоныя і жоўтыя лісці клёнаў. І стары дзед Вяхір, сапучы і кашляючы, з раніцы мёў палыновым венікам ужо пашчэрбленыя часам магутныя дубовыя дошкі. На аслізлым кляновым лісці мог паслізнуцца і зламаць нагу які важны замежны купец са Струга, а тады, як пазалетась, мог прыйсці з Друцка загад ад князя біць палкамі вінаватых. У рабяжы Стругі спыняліся нечаста. Адпачыць, набраць салодкай калодзежнай вады перад астатняй дарогай да Друці альбо да Полацака. Бывала, што высаджвалі хворага, каб пасля на зваротнай дарозе зноў забраць яго ўжо трохі акрыялага. Такі смуглявы, аж да чарнаты грабец у цёплым хусткай падпаясаным халаце, у паласатых бліскучых портках і з галавой абвязанай каляровай анучкай, ажно месяц ляжаў у хаце дзеда Вяхіра, і той паіў яго дзівасілам і зверабоем і паставіў на ногі. Рубежаўскія хлапчукі не прапускалі ніводнага Струга, ні свайго полацкага, ні кіеўскага, ні новгарадскага, не кажучы ўжо пра заморскі. Нябачныя, дзівосныя людзі выхадзілі на вымал, хадзілі па селішчы, а пасля іх заставаліся на беразе то залацістыя пахкія скуркі пладоў, то агрызкі невядомай дзічыны, то дзіравы абутак ці ўвогуле дзівосы, пра якія хлапчукі не ведалі, што і падумаць. Знайшлі аднойчы кавалак шкла. А калі выпадкова зірнулі праз яго на мураша, вохнулі, разоў у 5 быў павялічаны той мураш. Куземка таксама глядзеў праз тое шкло, але стары Вяхір адабраў у іх кавалак, сказаў, што нарэшце з ім стрэмку з-пад пальца дастане і схаваў знаходку ў сундук, дзе ў яго лежалі, як казалі, розныя падарункі ад купцоў ды манеты. Замежныя сярэбраныя манеты, іх называлі дырхемамі, куземка бачыў неаднойчы. Яны ішлі на рынку нароўні са сваімі, імі купцы расплочваліся за розныя паслугі мясцовых. Дзед Вяхір ведаў грамату, а на сцяне ягонай хаткі вісела бяроста, дзе цвіком прырэзаны былі нейкія загадкавыя лініі. Аднойчы, раздобрыўшыся, пасля таго, як хлопцы нацягалі яму вады і замест яго вымалі вымал, расказваў ім цэлы вечар дзед Вяхір пра загадкавыя землі, адкуль ішлі паўз рубяжа караблі. «Во гэта Понскае або Рускае мора», паказваў ён каравым з вострым па-за ногцем пальцам на кружочак. «Там за ім цар горад знаходзіцца. Гэта значыць цар над царамі. Князь там такі вялікі жыве». «Такі, як у Полацку ці Друцку?» захоплена пытаўся хто з хлапчукоў. «Можа, і такі», задумліва гаварыў дзед Вяхір. «Кажуць, сонца там так пячэ, што забіць можа. Затое і людзі, бач, якія абсмаленыя. Там і зімы няма». «Зусім няма зімы?» Хлапчукі недавервалі слухалі, пераглядваліся. «А гэта што?» насмеліўся кузёмка і тыцнуў у край бяросты. «А гэта, брат, мора Хвалынскае. Ну, туды ад лета да лета ехаць трэба. Там недзе страшныя гогі і магогі, у которых 3 галавы на тулаве, як у цмока. Яны людзей ядуць і жывуць у гарах». Мора Хвалынскае. Пракаветным нечым таемным, як абдало куземку, і наплылі на яго словы замовы, якую дзед Векша чытаў маладому дзядзьку Алексу, калі той адпраўляўся ў войска бараніцца ад наўгародцаў.
Дзед і тады быў стары ссохлы, як трэска сівы, рукі яго калаціліся, і ён чытаў над Алексам. Под мором, под Хвалынским стоит медный дом, а у тым медным доме закованы змей вогняны, а под змеем ляжыць семіпудовы ключ от зброі богатырской, а у той збруі не возьме тебе малайца ни страла, ни рогатина, ни сякера, ни нож. Тады ж дзедка расказваў і пра мора. Гэта як возера, толькі разоў у 1000 большае. І хвалі там кожная з гару медзяную, на якую таксама высока-высока ўзбірацца хлапчукам не толькі з рубяжа, і качае мора сотні ўсякіх караблёў. Не дапамагла замова. Забілі дзядзьку Алексу. Як раней недзе на вайне згінуў і куземкаў бацька Лык, а маці з гора кінулася за брыву ў друдь, забыўшыся на куземку. Засталіся ад яе толькі буйныя медна-сярэбраныя пацеркі і пярсцёнак. А можа, каб дабраўся дзядзька Алекса да таго мора і знайшоў чароўную зброю, адкрыўшы дзверы харома семіпудовым ключом, то застаўся б жывы і вясёлы. Кузімка прагна глядзеў на круглячок, абведзены на бяросце, і ўжо не слуха таго, што баіў дзед Вяхір пра нядаўнае пабоішча ў Полацку, калі выйшла на ўе біць палачан і стрэламі невідзімымі касіла ўсё жывое, і было тое на ўе таксама нябачным. А яшчэ пра тое, што папасціўшыся 3 дні можна убачыць уноч перад памінальнай суботай на могілках тых, каму суджана памерці у тым годзе. Хлопчык думаў пра таямнічае мора Хвалынскае, дзе ляжыць востраў Буян, а на тым востраве ёсць белы-белы, як дзедава барада, латыр камень, а на тым белым камені стаіць церам, дзе хаваецца чараўнічая зброя, якую не бярэ ні страла, ні сякера. Доўжыліся ночы, глуха стагналі пад халоднымі вятрамі магутныя дубы на былым перуновым капішчы, у трубах скуголілі бяздомныя духі перуновы гарцукі, не знаходзячы на даўно аглухлым месцы ахвярнай крыві птушак і букоў. А куземка, ходзячы за хворым дзедам, які цяпер толькі ляжаў на палацях і стагнаў, думаў пра тое, што калі вырасце, нізавошта не пойдзе на вайну са звычайнай зброі, тою, якую вырабляе ў рабяжоўскай кузні каваль воўчае вока. Надта мяккая руда у мясцовых балотах, і перасячэ тую дзіду вораг, і тады ў дзеда нікога не застанецца на ўсім белым свеце. У канцы лістапада грымнулі маразы, а ў зімніку ўжо ляжаў глыбокі снег. І друдь, скаваная холадам, ляжала між белых берагоў нерухомую, толькі дзе-нідзе ў палонках курылася пара. Хата да раніцы выстывала, скрозь саламяныя шчыты, якімі на ноч зачыняліся вокны, прарываўся глуха вецер, сцюдзёны. Цёмны дым сцяліўся на падлодзе, ад яго кашляў дзед і час ад часу прасіў сварога злітавацца над ім, але пасля ўспамінаў пра ўнука і голасна казаў: «Не, Кузьма, я яшчэ пажыву, а то без мяне ты зусім прападзеш». І вучыў унука ўсяму, што ведаў і мог сам, як бы хацеў засцярэгчы яго ад сіроцкага жыцця, ад злых людзей, умельствам і ведамі. Хацеў быў перадаць Кузьме і замовы чароўныя, але у адно вуха уляталі, а ў другое вуха выляталі у хлапчука цяжкія глухія словы. Аднаго толькі разу страпянуўся, калі дзед загаварыў пра тое, каб прысушыць дзяўчыну да хлопца, і пачаў: «За морам, за Хвалынскім, у медным горадзе, у жалезным цераме сядзіць добры маладзец, забраны ў няволю, закаваны ў 77 ланцугоў, за 77 дзвярэй, за дзвярымі зачынены 77 крукамі. Дед, а дзе тое мора? А
Мусіць, зусім яго няма ўнучак, адказаў дзед, памаўчаўшы. А вось і ёсць яно мора хвалынскае. Вяхір яго на карце паказваў. Вясной, у самы Новы год, калі жанчыны пяклі жаваранкаў і хадзілі на абрыў спяваць песні, памёр Куземкаў дзед. Калі палілі яго на могілках, пасля ссыпалі попел у турну, з высокага абрыву, дзе раней любіла гуляць сама багіня, мокаш неслася. Блаславі, маці, вясну заклікаці, зіму праважаці, зімачка ў вазочку, лецечка ў чаўночку. У месяц беразоў прыплыў на вымал першы струг. Купцы з царгорада ў плашчах, аблямаваных залатымі палосамі, надменна сядзелі на палубе, адхінаючы плашчы, калі смуглявыя прыслужнікі праносіліся міма. Тоўсты гарбаносы чалавек дастаў з похву невялікі кінжальчык, разрэзаў жоўты, як масла, прадаўгаваты плод, стаў, прычмокваючы, есці. Убачыў прагныя вочы абарванага хлапчука, што стаяў на беразе, павагаўся, кінуў кавалак. Куземка падняў, але не стаў есці. Усё глядзеў неадрыўна, і тоўсты чалавек нарэшце зразумеў. Ён паказаў на кінжал, Куземка кіўнуў галавой. «Што і маеш?» На ломанай славянскай мове запытаўся зацікаўлены купец, забаўляючыся і запрашаючы сваіх таварышаў да пацехі. Ён паўтары словы, пацёр пальцамі, Куземка зразумеў. Ён павярнуўся і пабег дадому, а перад вачыма яго стаяла тонкая сіняватая сталь ляза, так непадобная да мяккай крыцы жалеза. Купец, агледзеўшы скураны калчан для стрэў, падумаў, але вярнуў яго хлопчыку, адмоўна пахістаўшы галавой. Сварога ж аглядаў доўга, на выцягнутай руцэ аддаляючы яго, мацаючы белымі пульхнымі пальцамі. Пасля, зноў падумаўшы, дастаў з вялікай вышытай сумы невялікі нож. Паказаў яго Куземку. «Мяняем?» Ножык быў маленькі, але ён быў з такой жа сіняватай, цвёрдай, няўмольнай сталі, і Куземка згадзіўся. Цяпер на покуце замест касцягонога сварога з цвёрдым суровым тварам ляжаў маленькі нетутэйшы ножык. Яго аднойчы прынёс хлопчык да каваля воўчага вока. Ці можна зрабіць з нашай крыцы падобнае? Воўчае вока ўхапіў ножык, доўга мацаў і глядзеў яго і нават спрабаваў на зуб. З нашай крыцы зрабіць усё можна, але не ведаю як. Дзед мой ведаў, але не ўсё бацьку паспеў перадаць, траста яго ў 3 дні з'ела. Бацька мучыўся, што мала сакрэтаў кавальскай справы знае, і я таксама. Нават тое, што знаю, каму перадам. Адны дзяўчаты ў мяне, а маладых то на вайну бяруць, то ў рабы. Ішоў бы ты да мяне. Ну, можа, разам бы што і пашукалі. Можа, ведуна папрасілі, каб прадзеда з таго свету выклікаў, ды і сакрэты расказаў. А цябе ж хіба не навучылі? Адзін жа я баюся. З таго света не выклікаць нікаго, сур'ёзна сказаў Кузёмка. Нават у дзеда не атрымалася, так што трэба шукаць на гэтым свеце. Вось, можа, за морам хвалынскім знаюць сакрэты. Каваль воўчае вока рагатаў так, што ажно успацеў ад смеху. Шпурнуў ножык на зямлю, выгнаў Куземку. З таго часу празвалі хлопца ў рабяжах Хвалынам. А ён яшчэ 2 гады хадзіў па балотах, шукаў крыцу, сам варыў жалеза, а калі бываў на берагах друці, тужлівымі вачыма праводзіў дзівосныя караблі. Часта быў па дарозе, не бачучы нікога навакол сябе, і аднойчы моцна сцябаў яго пасаднік за тое, што не пакланіўся яму пры сустрэчы. Калі яму спомнілася 14, пасаднік прыйшоў у хату. «Увосень даніну для князя рыхтуй», — сказаў ён.
І так, дзякуй за дабрыню, 3 гады не чапалі гэты дом. А даніна звычайная, 30 пушных скурак, ды і жыта. Моцна задумаўся пасля тых слоў хлопец. Аднаму не справіцца яму з данінай, а дапамагаць няма каму. І раптам прыйшло да яго разуменне, што вось сёлета, як упражэцца ён у вечны сялянскі кругаварот, дык можа да самай смерці не падніме вачэй ад поля. А хто ж будзе шукаць сакрэты жалеза, каб зброя мясцовая моцная была, каб ворагі і драгавічоў не адольвалі. Часта хадзіў на бераг Друці да вымалу Куземка, але цяпер хадзіў болей. Слухаў мову незнаёмую, ды часцяком лавіў назвы гарадоў таямнічых старадаўніх: Багдад, Бухара, Смараканва. Ведаў ужо, што ляжаць яны на самым краёчку зямлі за морам Хвалынскім. У канцы серпеня, калі пахла наваколле спелым жытам і калола босыя ногі прахалодная пожня, да берага прыстала вялікая лодка. Парусы на ёй былі спушчаныя ў знак жалобы, а караваншчыкі былі апранутыя ў сіні колер, знак жалобы. Памёр брат купца Алі, вунь таго малога з чорнай коротка абстрыжанай барадой, шэптам паясніў дзед Вяхір. Караваншчыкі хавалі нябожчыка, захуталі ў белае палотнішча, пасадзілі яго ў яме тварам на ўсход у бок Меккі, знакамітага месца мусульман, і так закапалі. Магілу не рабілі, патапталі яе нагамі і ўсё. Чым хутчэй зарасце яна травой, тым раней нябожчык дасягне іхняга раю, Джанна. Зноў жа растлумачыў дзед Вяхір, які жыццё, пражыўшы пры дарозе многае са звычаю замежных гасцей, ведаў і гатовы быў пра гэта расказваць бясконца. А калі пад вечар збіраліся карабельшчыкі ехаць, падышоў Куземка да купца Алі і папрасіўся знакамі на карабель. Той азірнуўся, шэптам параіўся са сваімі, пасля сказаў праз тлумача-перакладчыка, каб Куземка прайшоўся далей па беразе, бо не можа ён без згоды князя на вачах ва ўсіх забраць яго на гараба, а грабцы на караблі патрэбныя. Куземка так і зрабіў. І за паваротам забралі яго карабельшчыкі мокрага, задыханага, калі ён падплываў да карабля ажно на сярэдзіну хуткай Друці. Імкліва панесла вада Кузёмку ўдаль, у невядомы, але такі прывабны свет, адкуль ён павінен вярнуцца пасталелым, разгадаўшы многія кавальскія сакрэты, асабліва ж таямніцу жалеза. Ён верыў у гэта, калі шаптаў дзедаву замову, якая рыхтавалася стаць для яго явай. Ты, воран мудры, ляці да мора Хвалынскага, заклюй змея вогненнага, дастань ключ той сяміпудовый. Прабачце. Ну і зараз я хачу вам прачытаць апавяданне Давыд Градзенскі. Доўга ў той вечар гудзела зямля пад капытамі коней, і ў мястэчку Фрайбург не бачна было жыхароў, толькі цікаўная дзятва, як заўсёды, цікавала за военнымі чужынцамі. Незнаёмая на іх была апратка, шапка, боты, толькі мячы былі сходныя з тутэйшымі, але не было на тых мячах і зброі звыклых надпісаў «Пі кроў». І той сёй з падлеткаў хлапчукоў зняважліва казаў: «Іх жа біць лёгка, у іх няма жалезных латаў, як у нашых рыцараў». Чаму ж яны дайшлі ажно дасюль, а пастар у кірсе казаў, што нашы рыцары непераможныя? Таму што, як кажа стары фрыц, яны абцяжарылі сябе чужым багаццем і ўжо змагаюцца не дзеля славы, а дзеля добра. Таму, хто гэта сказаў, бліжэйшы сусед Ганс уляпіў добрую поху: «Не гань нашых пцоў рыцараў!»
І той, плачучы, пайшоў, трымаючыся за шчаку, бо і другія хлапчукі надавалі яму кухталёў. Нашы рыцары лепшыя ў свеце. Але яны змоўклі, калі міма іх праехаў статны высачэзны воін у тонкай сталёвай кальчузе з адкрытай галавой. І конь пад ім быў такі ж магутны, нетаропкі. І падалося падлеткам, што быў гэты воін якраз падобны да харугвы, якую везлі наперадзе яго, такі ж коннік, толькі з паднятым мячом, і ахутаны конь ззаду белым ядвабам. Яны пабеглі за ім, трымаючыся наводдаль, таму што па тым, як абыходзіліся з ім воі, зразумелі, што едзе военачальнік. Раптам коннікі спыніліся. Вуліцу пераходзіла згорбленая старая у дзівосным адзенні, у блакітным плашчы, завязаным спераду стужкамі, у чорнай авечай шапцы, падбітым белым кашэчым мехам. У руцэ быў кій з меднай булдавэшкай, а на поясе вісеў старадаўні выцерты кашэль. Пасярэдзіны вуліцы яна стала. Воіны кінуліся, каб адпіхнуць яе з дарогі, але военачальнік падняў руку: «Не чапайце, хай адпачне». Ён і праўда магутны рыцар, калі не баіцца старой гудруны. Яна ўжо старая, нічога не зробіць, ды яшчэ і чуземцу. Але і яго абсмяялі таму, што ведаў кожны ў мястэчку, што старая гудруна можа бачыць будучае, а часцяком і вылечвае цяжкахворых, толькі трэба доўга прасіць яе, вяртаецца, калі выгане. Не любіць чараўніца паказваць сваю сілу, ды і то і сказаць, даўно б выгналі яе з хрысціянскага селішча, каб не высокае здаступніцтва самого караля. Шапталіся, што вернула яна жыццё ягонай любімай жонцы і даказала, што не чорную магію валодае, а белай, і ніякай шкоды няма ад яе, а ёсць адна карысць. У мястэчку ж прыстала яна да сям'і мясцовага каваля, але апошнім часам не выходзіла на вуліцу. У вокны асцярожна глядзелі мясцовыя. Старая падняла галаву, яе вочы нечакана вострыя, жвавыя на шэрым, як бы змытам твары, успыхнулі. «Ты уважыў маю старасць, я табе адплачу». Дружыннікі, не зразумеўшы, пераглянуліся, але воін пераклаў ім словы дзіўнай прахожай. Яна закульгала далей, ужо амаль бясплотная, як здань, і схавалася ў недалёкім доме. А хлапчукі яшчэ доўга сачылі, як сустракала сям'я войта нечаканых гасцей, як цвёрдым, упэўненым крокам увайшоў у дом статны воін у кальчузе, як бялявая Грэткін, дачка войта, сама збегала ў сад і нарэзала букет пышных белых кветак. І залунала над мястэчкам грознае імя — Давыд Гарадзенскі. Гэта ён, зять магутнага Гедыміна, славуты военачальнік, вадзіў 2 гады назад войска вялікага княства літоўскага на Мазовію. Ён з войскам дапамагаў Пскову супраць крыжакоў. Ён вадзіў гарадзенцам на Прусію. Былі ў мястэчку і тыя, хто памятаў небывалы жорсткі разгром германцаў пад Новагарадком. Адзін з іх, аднаногі Вілі, некалі кумільгом каціўся са страшных тамтэйшых круч. Вось чаму назаўтра, нягледзячы на страх, многа народу тоўпілася ля прыгожага з чырвоным дахам доміка войта. Ведалі, што Давыд дазволіў войску дзень адпачыць тут перад Бранденбургам, а назаўтра раніцай адпраўляецца яно далей. Аднаногі Вілі, калі пабачыў Давыда, які выйшаў на стайню, каб самому пакарміць коня, расхваляваўся і, скачучы на драўлянай кульці, усхвалявана крычаў: «Так, так, я пазнаю яго! Гэта славянскі Одын з'яўляўся перад намі ў самых розных мясцінах адначасна. Меч яго астуджаны ў малацэ белай кабылы». А ўвечары, калі Давыд з дружыннікамі сеў за стол, у пакой зашла, трасучы галавой ад старасці,
Гудруна. Гаспадыня, убачыўшы яе, ажно выпусціла з рук вялікі паднос з кіслай капустай і качкай, а Грэтхен перахрысцілася. Хрыплым голасам, указваючы рукой на Давыда, пачала яна гаварыць незразумелыя словы, дзікай старадаўняй сілай павеяла ад іх. «Што яна гаворыць?» – закрычаў ускочышы ахоўнік і сябра гарадзенскага старасты Раман. «Мабыць, пасылае на цябе чары?» – ускочыў і другі. Але Давыд перапыніў іх. «Ці ёсць тут хто, каб сказаць, што яна кажа? Гэта не мова германцаў. Я ведаю яе, не раз гаварыў з крыжакамі, хаця зручней мне было б гаварыць з імі моваю мяча». Адзін з дружыннікаў адгукнуўся. «Я ведаю. Гэта мова нарманаў. Я 5 гадоў быў у іх палоне». І ён пачаў перакладаць услед за варажбіткай. «Слоў я ведаю шмат, іх не знае ніхто з тых, хто зараз жыве на зямлі. Дапамога яно і ад многіх хвароб можа вылечыць, і ад галечы, і другое я ведаю, толькі яго можа лекар узяць у мяне. Ну а трэцяе слова я ім забяру сілу ворагаў злосных маіх. Я ім сталі размякчу, і яе будзе іх меч, а нічога сячы і калоць». Яна працягнула руку да аднаго з вояў, падняла яе, і раптам кінжал у таго таксама прыўзняўся і, выслізнуўшы з ножнаў, бразнуўся аб падлогу. Усе як скамянелі. «Злая вядзьмарка!» – закрычаў Раман, зноў ускокваючы. «Прэч, прэч адсюль!» Але Давыд зноў паківаў галавою. «Калі яна і вядзьмарка, дык мне яна не перашкодзіць. Наша справа святая, мы ратуем радзіму, сваю радзіму ад злой набрыдзі, каб крыжакі не лезлі болей на нашы землі, каб яны не палілі нашы храмы». «Я хачу табе дапамагчы», – сказала Гудруна. «Я ўчора выклікала добрых духаў, і яны мне адкрылі, што цябе чакае небяспека. Затрымай войска на дзень. Сёння ноччу мне трэба адвесці ад цябе небяспеку, а ўдзень я правяду зейд і замацую перамогу». «Зейд? Што гэта?» – запытаўся яе Давыд. «Гаспадзін, зейд у паўночных народаў – гэта спевы пад адкрытым небам, на памосце. Яны накіраваны на тое, каб адагнаць ад кагосьці злыя чары ці небяспеку. Мне здаецца, гэта жанчына сапраўды хоча табе дабра». «А мне здаецца, яна хоча наўмысна затрымаць нас тут на дзень», – загаварыў Раман. Давыд падышоў да варажбіткі, пастаяў перад ёю. Яна ж нешта мармытала сама сябе, пасля падняла голаў, зноў востра зірнула на яго. «Якая ж небяспека мяне чакае?» – запытаўся ён. «Я магу сказаць табе гэта толькі сам на сам», – прабурчала яна. «Таямніцы патрабуюць павагі». Тады ён загадаў усім выйсці, а старая Гудруня нешта доўга гаварыла яму. А калі пайшла з хаты, заціснуўшы ў руцэ сярэбраны талер, настрой у дружыннікаў змяніўся. «А можа, і лепей было б, каб яна адвяла такі тую небяспеку», – першым сказаў Раман. «Ты ўсім нам дарагі, пан наш Давыд. Твая моц з'ядноўвае нас, твая ўдача схіляе нас крыламі». «У кожнага чалавека свая мяжа», – задумліва сказаў Давыд. «Калі ж ён падыдзе да яе, то не трэба яго трымаць. Значыць, ён выканаў свой доўг на зямлі». «Але зямля наша яшчэ не дыхае вольна, яшчэ каркаюць над ёю груганы», – пылка ўсклікнуў малады дружыннік. «На жаль, і твайго жыцця не хопіць, каб сагнаць іх з яе». «Што ж яна табе сказала, Давыдзе?» «А гэта хай будзе са мною. Калі нават і блізка мой апошні дзень, то біцца з крыжакамі буду да канца». І зноў, усаджваюся за вячэру, яшчэ сказаў Давыд гарадзенскі. «Ворагі нашы часта ваююць подла, не будзем браць з іх прыклад». Так ніхто і не дазнаўся, што прапаноўвала магутнаму вою старая Гудруна, якая, як сцвярджалі ў мястэчку Фрайбург, умела прадракаць будучыню і адводзіць небяспеку.
Але ў тым жа годзе быў пры дапамозе ашуканства подла забіты мазавецкім рыцарам Андрэем Давыд. І горка дакараў яго мёртвага верны Раман. Чаму ніколі не расказваў пра таямніцу? Можа, і праўда адкрыта яму у той цёплы вераснёўскі ласкавы вечар старой жанчынай, якую ён уважыў у далёкім нямецкім гарадку. Шаноўныя маі слухачы, шаноўнае спадарства, я вам дзякую за ўвагу, за тое, што вы правялі са мной гэты час. І хачу вас папрасіць, каб вы чым змаглі дапамаглі нам данатамі, перайшлі па нашай спасылцы і змаглі нас аддзячыць за нашу з вамі сустрэчу. Усяго вам добрага. Яшчэ раз нагадваю пра тое, што калі вы зацікавіліся нашымі заняткамі па-беларуску, запрашаем вашых дзетак і вас, калі вам будзе цікаўна, у нашу беларускамоўную групу «Сябруем па-беларуску». До новых сустрэч. І змаглі нас аддячыць за нашу з вамі сустрэчу. Усяго вам добрага. Яшчэ раз я не вышла из конференции. Что ж тут?